Прывітанне, я Дзіма і вучуся ў 8 класе. Напэўна, у кожнага з нас было такое, калі ўрокі ў школе становяцца сумнымі і нуднымі. Менавіта ў такія моманты, я думаю, якія інавацыі дазволяць стварыць школу будучыні. Толькі ўявіце, з віртуальным цютэрам вучні складаюць індывідуальныя планы ўрокаў з паглыбленым вывучэннем цікавых і важных для вучня прадметаў. Электронны дзённік фармуе расклад заняткаў зручны для вучня час і нагадвае пра нязробленыя хатнія заданні, дапамагае са складанымі момантамі. Гаджеты замяняюць цяжкія кнігі. У кабінетах для вучняў усталяваныя разумныя сталы, якія не толькі шукаюць патрэбную інфармацыю, але і сумесна са штучным інтэлектам і электроннай ручкай дапамагаюць палепшыць почерк і выконваць розныя заданні. Кожны ўрок гэта новая займальная прыгода. На уроках гісторыі з дапамогай машыны часу можна трапіць у мінулае і апынуцца сведкам гістарычных падзей. Для геаграфіі віртуальная экскурсія ў любую краіну. На уроках біялогіі падарожжа па ўсім арганізме чалавека. А што тычыцца фізікі і хіміі, тут любыя доследы і эксперыменты па плячы. У віртуальным свеце няма нічога небяспечнага або немагчымага. Для вывучэння моў выкарыстоўваюцца моўныя шлемы. Яны працуюць не толькі як навушнікі, але як праектар для візуалізацыі інфармацыі. Аднойчы у мяне з'явілася пытанне, што я магу зрабіць для ідэальнай школы будучыні. Я люблю сваю радзімую і родную мову. Мне хочацца, каб як мага больш людзей ведалі, любілі і паважалі беларускую мову. Таму я вырашыў стварыць інфармацыйны матэрыял, інтэрактыўныя гульні і слоўнікі для вывучэння беларускай мовы. Усе любяць гуляць, а гуляючы, мы зможам яшчэ і вучыцца.